друкаваныя, таму па почерку не здагадаешся. Можа, па паху? Добрага ранку усім глядачам, добраранка. Прывітанне, Кася. Прывітанне. Чаму я не сабака? Кася, ты хацела б сабакай быць? Ну так, у іх жа нюх, ого-го які, унікальны. Адразу б я яго знайшла. Нехта згубіўся? Не сказаць, што згубіўся, проста не падпісаўся. Во, глядзі, у мяне тайны паклоннік з'явіўся. Мілая Кася, твая усмешка нібы сонейка, азарае ўсё навокал. Цудоўнага табе дня. Прыгожа напісана, правда? Знайсці б толькі таго, каму я так спадабалася. Кася, і ў мяне такая ж запіска. Я сёння раніцай прачнулася, і яна на люстэрцы вісела. Вось. Милая Марго, твоя усмешка нібы сонейка азарае ўсё навокал. Не зразумела. Не здзіўлюся, калі яшчэ нехта з дзяўчынак добраранка такую запіску атрымаў. А давай патэлефануем і дазнаемся. Напрыклад, Біяце. Давай. Давай. Так. Хутчэй. Добра. Так. Алло, Біята, прывітанне, это Маргоша. Слухай, а ты сёння ні ад каго запіску не атрымала? Атрымала? І Настя, і Вара атрымалі? Ого, і мы з Касей атрымалі. Не падпісаны былі. Добра, ну пакуль. Я ўсё зразумела. Усім дзяўчынкам добраранка нібы пад капірку запіскі прыйшлі. Толькі імёны розныя гэты жартаўнік напісаў. Менавіта так. Ну, няхай я толькі дазнаюся, хто гэта. Салют усім! Прывітанне, Лесік. Прывітанне, дзяўчынкі! Вы такія прыгожыя! Ваши усмешкі нібы сонейка азараюць усё навокал. Лесік! Вы чаго? Прызнавайся, гэта ты мне запіску напісаў. Ну я. А табе што, не спадабалася? Мне спадабалася, але не спадабалася, што ты усім дзяўчынкам добраранка аднолькавае напісаў. Я праўду напісаў. Вы ўсе прыгожыя, і усмешкі ў вас сонечныя. Дзякуй, канешне, але мы ўсё роўна не разумеем, чаму ты гэта зрабіў. А мне ўсё зразумела. Усё. Пажартаваць вырашыў. І не думаў я жартаваць. Я хацеў кожнай з вас прыемнае зрабіць. Такі невялікі падарунак, камплімент з самай раніцы. І ўсё? Не ўсё. Гэта толькі пачатак. Пачатак чаго? Дарэння падарункаў. Так, растлумач. Дзяўчынкі, сёння дзень незвычайны. Дзень, калі адзін аднаму дораць падарункі і робяць прыемныя сюрпрызы. Без усялякай прычыны? Без дня народзін і розных святаў? Ды проста так. Вой, а мы не ведалі. Падумалі невядома што. Прабач, Лесічак. А вы што падумалі? Так, нічога. Галоўнае, ва ўсім разабраліся. І мы згодныя, Лесік. Давай твае наступныя падаруначкі. Кася. Што, Кася? Ён жа сам сказаў, што запіскі – гэта толькі пачатак падарункаў, якія ён для нас падрыхтаваў. А працяг? Я яшчэ мультфільмы для вас цікавыя падабраў. Вось, глядзіце першы. Ой, сімпатычны такі мульцік. І мне спадабаўся. Дзякуй, Лесік. Я падумаў, што ў сённяшні дзень дарэння падарункаў без усялякай прычыны можна столькі прыемнага адзін аднаму падараваць. Можна патэлефанаваць ці даслаць электронны ліст таму, хто чакае ад вас весткі. Ці як наш Лесік зрабіў. Запіскі кампліменты сябрам напісаць з пажаданнямі цудоўнага дня. І усмешка. Гэта ж таксама добры падарунак. Яшчэ які? Праверана. А я яшчэ прапаную адкласці свае справы і дапамагчы матулі ці бабулі па гаспадарцы. Ім спадабаецца такі падарунак, я ўпэўнены. А давайте сёння бездомным коцікам і сабачкам падарункі зробім. Правільна, Маргоша. Пачастуем іх чым-небудзь смачным. Сосіскай, напрыклад, ці котлетай. А матуля дазволіць?
калі ёй растлумачыць, які сёння дзень, абавязкова дазволіць. А якія яшчэ падарункі мы сёння можам зрабіць? Спіс складзем. Марго, бяры паперу і ручку. Дзяўчынкі, прапаную перапынак невялікі зрабіць і мультфільм паглядзець, які я для вас падрыхтаваў. А потым над іншымі падарункамі падумаем. Згодная, давай свой мультфільм. Ага. Дапамажыце! Ой! Кася, гэта што? Інкубатор, дзе ў нас настольная лямпа? На што табе лямпа? Ну якія ж вы нездагадлівыя і невынаходлівыя. Будзем маленькім куранятам дапамагаць на свет з'явіцца. Вы ў мульціку бачылі, як з яйка вылупілася кураня? Бачылі? Вось. Кася, ты яйкі з халадзільніка прынесла? Не ўсе, усяго 9 штук узяла. Для сябе, для цябе, Лесіка, Біяты, Варны, для ўсіх нашых. Кася, ты хочаш кожнаму з нас па маленькаму куранятку падарыць? Ну, нарэшце здагадаўся. Геніяльная ідэя, правда? Такое маленькае, пушыстае, цудоўны падарунак. Кася, не расстройвайся. Але з яек, якія ляжалі ў халадзільніку, кураняткі ніколі не вылупяцца. А лямпа? Я ж у мульціку бачыла. Не дапаможа? І потым, калі б такое магло здарыцца, што б мы рабілі з курыцамі і пеўнямі? Якімі яшчэ курыцамі і пеўнямі? З тымі, што з маленькіх куранятак вырастуць. Ой! А я пра гэта неяк не падумала. Смешная ты, Кася. Прапаную зрабіць маленькіх куранятак з паперы. Ого! А гэта магчыма? Вядома. Вось глядзі, што можа атрымацца. Цікава паглядзець, што ў вас можа атрымацца. Ну. Якія ж яны мілыя! Усё, пасля дабраранка будзем рабіць папяровыя падарункі усім нашым. Сябры, дарэчы, вы можете зрабіць усё, што захочаце з паперы і падараваць сваім сябрам. Правільна, зараз жа канікулы, вольны час ёсць, а таму за творчасць. А перад тым, як падарыць свае вырабы, абавязкова сфатаграфуйце іх і нам у дабраранак здымкі дашліце. Адрасы нашы памятаеце? Паштовы 220-114, город Мінск, вуліца Макаенка, 9. Ці электронны dabraranok.tv@gmail.com. Мы ваши работы усім гледачам пакажам. І сённяшні дзень, калі падарункі дораць проста так, без усялякай на тое прычыны, працягнецца. Здорово мы придумали. А зараз прапаную трэці мульцік паглядзець, які я для вас выбраў сёння. Вам ён таксама спадабаецца. Ой, не сумняваюся. Сябры, а я толькі што ў пачтовай скрыні ліст ад гледачоў дастала. Ух ты, здорово! Сёння ў дзень падарункаў ваши лісты, сябры, нам асабліва прыемныя. Давайте паглядзім, што там. Давайте. Вой, якія сімпатычныя вавёрка, заяц і вожык. А падараваў нам гэты малюнак Артём Клімковіч з Барысава. Дзякуй табе, Артём. Цудоўны падарунак усім нам. Сябры, дзень толькі пачынаецца. Мы жадаем вам, каб ён быў цікавым і сонечным. Памятайце, сёння дзень падарункаў і розных прыемных сюрпрызаў. Дарыце іх усім вакол. А яшчэ не забывайце пра усмешкі і добры настрой. Я ўпэўнена, так і будзе. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку. У нашым дабраранку! Да падарыць вам дабраранкаўскі настрой і свой непаўтаральны